Галоўнае свята Беларусі паводле ўладаў і прапаганды. Сёння рэжым адзначае дзень незалежнасці. Цяперашняя дата сталася такою амаль 30 гадоў таму. Чаму яна не да канца лагічная і чым Лукашэнку замінала папярэдняя дата Дня незалежнасці, усталяваная ў 1991 годзе? Тэму працягне Ірына Юр'ева. Падобную карціну сёння можна было пабачыць у розных беларускіх гарадах. 3 ліпеня ў нашай краіне афіцыйна Дзень незалежнасці. Але ці ёсць незалежнасць? Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў. На справе ж, канешне, ні пра якую сапраўдную незалежнасць ці свабоду гаворкі не ідзе. Краіна як ніколі залежыць ад волі Расіі. Рэсурсы, палітычныя рашэнні і нават войскі рэгулююцца Крамлём. Лукашенка ж падчас сваёй святочнай прамовы каля кургану славы шмат звяртаўся да падзеяў вайны, якую ўлады на савецкі манер называюць вялікай айчыннаю, ды падкрэсліў важнасць 3 ліпеня. Он воплощает память о подвиге народа-победителя и вечную благодарность потомков. Мы гордимся нашими ветеранами и всеми, кто подарил нам возможность жить и работать на своей земле. Аднак вызваленне Менску ў 1944 годзе не азначала вызвалення ўсёй Беларусі. Некаторыя рэгіёны заставаліся пад нямецка-фашысцкаю акупацыяй яшчэ некалькі тыдняў. Апошні горад на сучаснай тэрыторыі нашай краіны, Берасце, вызвалілі толькі 28 ліпеня 1944 года. Сапраўдным днём незалежнасці Беларусі 3 ліпеня немагчыма лічыць таму, што, уласна кажучы, ніякай незалежнасці ў гэты дзень ні ў якім годзе не адбылося, што дзень вызвалення Мінска ад нямецкіх акупантаў ён не прывёў да нейкіх там зменаў у дзяржаўным суверэнітэце. У савецкія часы дата 3 ліпеня лічылася своеасаблівым днём гораду Менску, а ў афіцыйным календары яна з'явілася пасля рэферэндуму 1996 года, ініцыяванага Лукашэнкам. Датуль жа з 1991 днём незалежнасці лічылася дата прыняцця дэкларацыі аб суверэнітэце 27 ліпеня. На думку палітычнага аглядальніка Віталя Цыганкова, рашэнне Лукашэнкі перанесці дату Дня незалежнасці укладаецца ў ягоную палітыку. Палітыку на так званую інтэграцыю з Расіяй, і гэта адбывалася не толькі ў эканоміцы і ў палітыцы, але і ў такой ідэйна-прапагандысцкай сферы. І таму, конечно, ён не мог пакінуць дату незалежнасці, як па ўсіх постсавецкіх і многіх вогуле ў свеце краінах, калі парламент абвяшчаў дэкларацыю аб суверэнітэце. Традыцыйна ў Дзень незалежнасці па ўсёй Беларусі ўлады арганізуюць ускладанне кветак, шэсці з чырвона-зялёнымі сцягамі. Не абыходзіцца і без народных гулянняў. У Менску сёлета асноўнымі месцамі святкавання сталіся не толькі звыклыя пляцоўкі каля палацу спорту і абеліску Менск горад-герой, а таксама ўпершыню пляцоўка каля нацыянальнай бібліятэкі. Кульмінацыяй Дня незалежнасці ў сталіцы будзе феерверк о 23 гадзіне. Все места проведения массовых мероприятий будут взяты под наш контроль, в том числе с использованием возможностей республиканской системы мониторинга общественной безопасности. Также будут усилены меры безопасности на объектах транспорта и в иных местах массового пребывания наших граждан. В целях обеспечения безопасности на праздничных локациях будет организована работа контрольно-пропускных пунктов. Сёлета з улікам доўгіх выходных у Беларусі святочныя імпрэзы, прымеркаваныя да Дня незалежнасці, працягнуцца да канца тыдня. Ірына Юр'ева, Белсат. Офіс Святланы Ціхановскай папярэджвае, сілавікі хочуць высветліць, хто далучыцца да каманды Сергея Ціхановскага і што менавіта будзе рабіць вядомы блогер. З гэтай мэтаю да беларусаў у тэлеграме піша невядомы, які прадстаўляецца, цытата, папулярным скандальным журналістам жоўтай прэсы. Так званы журналіст хоча, каб беларусы забяспечвалі яго эксклюзіўнай інфармацыяй з асяроддзя Ціхановскага. Маўляў, гэта дапаможа ў напісанні артыкулаў пра блогера. За гэта прапаноўвае грошы. Такія прапановы ў прэс-службе офісу Святланы Ціхановскай назвалі правакацыяй ды заклікалі быць асцярожнымі. Сергей Ціхановскі выйшаў на свабоду 21 чэрвеня пасля 5 гадоў зняволення. Надоечы ў сваім канале на Ютубе ён заявіў, што збірае каманду для перамогі над Лукашэнкам. Савет міністраў падрыхтаваў змены ў падатак для тых, хто атрымлівае даход з асабістай падсобнай гаспадаркі.
Проект апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Сёння ў Беларусі тыя, хто прадае невялікую колькасць садавіны і гародніны са свайго ўчастку ці лішкі малака ад уласнай каровы, не плацяць падатку з продажу такой прадукцыі. Ці зменіцца гэта ў новым законе, высвятляла Ірына Дарафійчук. Хіба кожны вясковец ці дачнік хоць раз прадаваў бульбу са свайго ўчастку ці агуркі з уласнага лецішча. Але калі продаж гародніны і садавіны з уласнай гаспадаркі ваша стабільная падпрацоўка, то паводле закону трэба плаціць адзіны падатак або падатак на прафесійны даход. Апроч таго, з даходу вышэйшага за 200 базавых ці 8400 рублёў бярэцца падатак памерам 10%. Савет міністраў прапанаваў гэта змяніць. Есть такая група грамадзян, якая вырошчваюць нешта садавіну гародніну на асобных прыўсадзеных гэтых надзелах. І стае пытанне, чаму яны павінны плаціць гэтыя падаткі, калі гэта не з'яўляецца іх асноўнай працай. І вось гэтым дакументам урад вырашае гэтае пытанне. Хто павінен плаціць гэты падатак 10% і хто можа яго не плаціць. Фізічныя асобы маглі прадаваць лішкі прадукцыі без падаткаў і раней. Гражданским кодексом у нас разрешено реализация физическими лицами продукции, которую они произвели самостоятельно. Физическое лицо при реализации такой продукции обязано иметь при себе документ, удостоверяющий личность, обязано иметь справку о том, что оно произвело эту продукцию на собственном участке. Паводле новай жа версіі закону, калі давесці, што прадукцыя паходзіць з уласнай гаспадаркі, ад падатку можна вызваліцца, нават калі даход ад продажу перавышае 200 базавых велічыняў. Даць гэтае права можа даведка пра падсобную гаспадарку ад мясцовых уладаў, а таксама дакументы, якія пацвярджаюць продаж вырашчанай на прысядзібным участку прадукцыі нарыхтоўчым арганізацыям або на рынку. Але памер прысядзібнага участку ў Беларусі можа быць да 4 гектараў, адзначае Александр Кнырович. Што такое 4 гектары? Шмат гэта ці мала. Но на іх ёсць магчымасць вырасціць 160 тонн бульбы. Что такое 160 тонн бульбы в сённяшніх умовах? Это 160 тысяч долларов, калі ты продаешь бульбу на рынке по 4 рубля за килограмм. Вызначаць, хто мае плаціць падатак, а хто не, будуць кантрольныя органы на месцы, мяркуе эксперт. Ірына Дарафійчук, Белсат. У Беларусь прыйшла надзвычайная спёка. Сіноптыкі абвесцілі памаранчавы ўзровень небяспекі. Сёння магчымы тэмпературны рэкорд. Слупок тэрмометра на поўдні краіны узняўся да рысы 35 градусаў. З прычыны гарачага надвор'я Дзяржлесахова перайшла на рэжым узмоцненых дзяжурстваў. Зрэшты, надзвычайная спякота закранула не толькі Беларусь. Паглядзіце, як змагаюцца з гарачынёй у іншых краінах Еўропы, без каментара.